вітанне. Мы ізноўку маем намер накіравацца туды, дзе можна адшукаць нашы агульныя нацыянальныя каштоўнасці. Гэта наперад у мінулае. Трымайцеся побач. Салігоршчына даволі цікавы і цэльны рэгіён. Амаль што ўсе землі Салігорскага района, сённяшнія землі Салігорскага района належаць да так званага Палесся. І песенная культура палескага рэгіёна Беларусі самая архаічная, самая старажытная. Яна вызначаецца шматлікімі комплексамі каляндарна-абрадавых, сямейна-абрадавых комплексаў. Натуральна, што ў свой час мы ўжо паездзілі па гэтым рэгіёне, аднак дабрацца да гаўрыльчыцаў чамусьці не атрымоўвалася. І вось сёння мы нарэшце тут. Пазнаёмімся з мінулым вёскі і з сапраўднымі тутэйшымі знакамітасцямі. Привет! Мы присоединяемся к нашей группе из Минской студии звукозаписи. Слушаем, смотрим и выбираем песню вместе с Ольгой Сатюк. Сонечка колесом еде, брат-сестрицу на посад вяде, брат-сестрицу на посад вяде, вяде, озирается. Сёння мы ў вёсцы Гаўрыльчыцы Салігорскага района у гасцях у народнага калектыва сям'і Бойка. Бачыце, вельмі нетыповы па складу калектыў сям'і Бойкаў. Зрэшты, нетыповая і гісторыя яго заснавання. Распачыналася справа ў 1967 годзе, калі бацька Бойка Миколай Алексеевич вярнуўся з арміі. Спявалі яны тады дуэтам бацька і маці. Затым падрасталі мы, это я, сын Валера, сестра Светлана, и сестра Ирина. И поступово мы тоже уже уклинивались в этот коллектив. Сестрица моя родная, як ты мне надокучила, як ты мне надокучила. Уверен, вы помните Олю 10-летней девочкой, которая впервые представила нашу страну на детском Евровидении. Действительно, это был большой телевизионный конкурс, главный конкурс всей Европы. Однако впервые на сцену я вышла, когда мне было 4,5 года. Ну и, собственно, до Евровидения я уже ездила по конкурсам, выступала и уже успела выступить на сцене Славянского базара в Витебске. У 1986 годзе сямейны калектыў пачаў нарэшце пашырацца. Калі я уже вернулся з армії, получил адукацию музычную, и уже тады поступово к нам в коллектив присоединились это племянник Володя, племянник Степан, дядька Аркадий, тетка Ксения, Олеся, Яня, Ганна, Степа, Надя. И вот уже на протягу стольких годов мы спеваем. Ой, ветер с поля, орел с моря, ой, да довела любовь до горя, ой, да довела любовь до горя, ой, от любовь
Паводле кароткага тапанімічнага слоўніка Беларусі назва вёскі Гаўрыльчыцы паходзіць ад прозвішча Гаўрыленка, якое было вельмі распаўсюджана ў 19 стагоддзі. Так што можна меркаваць, што першым пасяленцам на рацэ Лань быў менавіта Гаўрыленка. У архіўных дакументах 1845 года пазначана, што вёска налічвае сялян мужчынскага полу 140, жаночага 113. Найбольш распаўсюджаныя прозвішчы Латушка, Койка, Бойка, Гнуда, Шэлег, Лячэня, Макаед, Мікула. Кажуць, у даўніну ў рацэ Лань было столькі рыбы, што кінутае ў яе кап'ё не танула, а тырчала. А ўвесну на пясчанскую гару Кікімару выпаўзала столькі чарапах, што яна блішчала на сонцы. Багацце музычнага ператварэння лірыкі гэтага рэгіёну адзначала яшчэ вядомая этнамузыколог Зінаіда Мажэйка у сваіх працах па песеннай традыцыйнай культуры Беларусі. Яна пісала аб тым, што менавіта на Палессі і ў тым ліку ў гэтым рэгіёне, у Салігорскім рэгіёне жывуць самыя таленавітыя, самыя прыгожыя спевакі палескага стылю. Бачила море дна, запам'яши каші дорого, мама замуж дала. Мы ў вёсцы Гаўрыльчыцы Салігорскага раёна у гасцях у народнага калектыва сям'і Бойка. Атрымліваем сапраўдную асалоду. Мама замуж дала. А у помещика седовно золото добра. Я в помещике молодого только сердце да душа. Выйди, мама, подиви сады, на зори погляди, чи не плаче твоя дорожка в дальней стороне. Не того я, мама, полагаю, что чужая сторона. Я того я, мама, блага, что прошла молодость моя. Я того я, мама, блага, что прошла. Рэпертуар народнага ансамбля сям'і Бойка збіраўся літаральна па крупіцах. Існавала у нас мужчынская вакальны гурт «Бултагоны», былі ўдзельнікі Вялікай Адчыннай вайны, песні, якія яны прынеслі, можна сказаць, з вайны. У гэту скарбніцу внеслі таксама нашы родныя цёткі ад бабуляк сваіх, якія гэтай песні запамяталі, жылі па хутарах тады і спявалі на вечаринах, на зборнях. Як ти мені надокучила, по посаді ходячи, по посаді ходячи. Есть в исполнительской карьере Ольги такой факт. В 2010-м она стала солисткой очень популярной группы «Краски». Мы сделали сборку песен, не только конкретно группы «Краски», но также совместно с российскими звездами. Помимо этого, также в моей биографии было много конкурсов, много интересных проектов. После Евровидения, даже так будет правильнее сказать, и на телевидении были 4 программы. Также была бронзовая медаль на Дельфийских играх, 15 стран, 15 международных конкурсов. Ну и я начала рисовать. Ёсць у рэпертуары ансамбля адна песня, якую адмыслоўцы лічаць сапраўдным дыямантам. Гэта «Покуть моя покуть». О, баба Юга давно пела. Ой, давно збирались к нам еще к маме тетки, дядины и бабушки. Так пели так всякие песни веселые. То я их много-много знаю, але трохи позабывала. А так вот вспоминаем, то знаю, як мама пела и баба. Ты что, пеймо?
Ну, покоч моя же покоч, покоч моя же покоч, хто ж тебе шанувати буде? Я ж тебе дошановала, я ж тебе дошановала, що соботи да прибирала. Что соботы да прибирала, что соботы да прибирала, что недели да шановала. И раскошайся, мати, раскошайся, мати, да далеко ехать. То є котик, той, як пакуті припадають, як пакуті припадаючи, своє дитя вспоминають. Юніші же матко дорога, юніші матко дорога, я старайся здорова. У 1869 годзе князь Вітгенштейн прадаў вёску памешчыку Агаркову. З 1903 аж на 10 гадоў сяляне судзіліся з ім за несправядлівае размеркаванне земляў. На пачатку 20-го стагоддзя Агарко аддае маёнтак гаўрыльчыцы ў арэнду Паўлу Іскрыцкаму, які будуе панскую сядзібу на беразе ракі Лань. З адборнага дрэва быў узведзены дом, у якім меліся і пакоі для прыслугі. Да таго ж зладзілі кароўнік, канюшню і іншыя гаспадарчыя пабудовы. У прыватнасці меліся вялікая пуня для захавання і абмалоту снапоў, лядоўня для захавання лёду на лета, маслабойня ды піваварня. Што характэрна для гэтага рэгіёну, тут поруч існуюць розныя пласты традыцыйнай культуры, як дахрысціянскія, самыя старажытныя, так і ўжо хрысціянскія. Яны існуюць поруч і суіснуюць разам, не супярэчыце адзін другому. Гэта ўплывае і на песенную культуру. Ой, ты груша моя, раскудря, Вельмі рэдкая і прыгожая з'ява ў палескіх напевах – мужчынскі вакал у выкананні сям'і Бойка. Ой, да ты весною зашла, летом вы росла на крутой бережок, на крутой бережок пахили лоса, там сидела вдова, поздно с вечера. Не сварися, да ты со мной, разойдемся, да мы с тобой, разойдемся, да мы с тобой, як рыбачку да за водой. Давайте же узнаем, каковы музыкальные пристрастия Ольги Сатюк. Я пою джаз и фолк, и клубная индустрия также присутствует в моей жизни, клубное направление. И, наверное, в большей мере сейчас присутствует рок. К нам приезжал прекрасный гитарист Рунталь из группы Guns N' Roses, известный еще как проект Bumfoot, и мы с ним сделали программу. И, собственно говоря, это не единичный случай, где я
пела известные хиты а-ля Don't Cry или Knocking Heaven's Door, также AC/DC, Highway to Hell, Wicked Game в различных обработках с живым бэндом VIP Sound, где я также являюсь солисткой. Як заведена у нас, мы пераходзім на мясцовыя вясельныя звычаі, да і ўвогуле на лёсы чалавечыя. Допустим, даром Полину, чтобы молодых поцеловал молодую Калину. Вот такие вот. Приговаривали, чи что? Не приговаривали. Не было так. Ну, приходили у сваты, ну, попили, понав'язували їх. А як дарять? А приговаривали, что их дарили? Нічого, ну що ж це так як ми йшли, це вже тепер то боль знають, розговаривають, да. А тоді хто, боже мой, 5 рублей чи 3 рублі ніхто положив, а кісь темніє, то і так пройшло. Молотили сваї. Да. Пошло дело. Вот мои золотые. Да нехай веє вечір, да на білеє жалавки, да на білеє лавки, де пощаду придуть. Здриганулися жалавки, здриганулися жалавки, де пощаду придуть. Де ще ж здригануться, де ще здригануться, як горілки нають. У Першую сусветную вайну гаўрыльчыцы згарэлі, амаль усе жыхары засталіся без дахаў над галавой. Паводле рыжскай дамовы 18 сакавіка 1921 года тэрыторыя гэтага краю была далучана да Польшы. І як большасць вёсак заходняй Беларусі заставалася пад Польшай да 17 верасня 1939. Пацярпелі гаўрыльчыцы і ў Вялікую Айчынную. 15 лютага 1943 у вёску прыйшлі карнікі. Яны спалілі амаль усе хаты, з жыхароў ацалелі толькі тыя, што схаваліся ў лесе. Ганарацца вяскоўцы сваімі землякамі, што ваявалі на фронтах і дайшлі да Берліна. Вайна пакінула многіх сіротамі ды ўдовамі, але пакрысе вёска пачала адраджацца. Пасля вайны доўгі час жылі ў зямлянках. Пазней адбудаваліся, арганізавалі калгас імя Шверніка. У 1968 годзе пачалася буйная меліярацыя палескіх земляў. У 1979 гаўрыльчыцкі сельскі савет адыходзіць з Лунінецкага раёна Брэскай вобласці да Салігорскага Мінскай. У вёсцы з'яўляюцца рамонтная майстэрня, дзіцячы садок, будуецца мост праз лань і новая царква. Ой, в саде, дорожка лежала, эй, ха-ха, ой, в саде, дорожка лежала. Яшчэ раз нагадаю, мы ў вёсцы гаўрыльчыцы, што ў Салігорскім раёне. Слухаем народны ансамбль сям'і Бойка. А по той дорожце коляска бежала, эй, ха-ха, а по той дорожце коляска бежала, ой, бежала. Это не коляска, то моя досада, эй, ха-ха. Это не коляска, то моя досада, ой, досада. Сядем да и поедем, да, милые, в гости, эй, ха-ха. Сядем да и поедем, да, милые, в гости, эй, в гости. А зараз, увага, некалькі сакрэтных рэцэптаў ад мужчынскай часткі сям'і Бойка. Больш за ўсё хлебную гнали. От, чаму бы у некоторых местечках ну, хлебно. Раньше хлебно растили, а перебил его. А сейчас хлебно гонят, говорят, мисочка муки и 10 килограмм сахара. Такой говорят, тоже хлебно. А раньше не было сахара. На колгане, на зверобое, батька, на чем ты настаиваешь? На грибе веселка, вот. Вонючий гриб, як в народі говорять, гриб веселка.
Вот у нем вельми ценное это земляное масло, и оно студенистое. И он шматы таких хвороб. Ну, и якости натирания. Ой, у лузе вода подала зою вода, и там девчина воду брала, чернобрива молода. Салігоршчына цікавы і багаты этнаграфічны рэгіён. Песенная культура гэтага рэгіёну настолькі багатая і настолькі лакальная і настолькі ўжо вядомая, вызначаецца некалькімі такімі цэнтрамі. Гэта вядомая вёска Ананчыцы, вядомая вёска Рог Салігорскага раёна і, канешне, вёска Гаўрыльчыцы. Песенны матэрыял з гэтых вёсак патрэбна захоўваць, ну, як залацінкі нашай народнай культуры і перадаваць наступным пакаленням. Девка воду бери, хлопец коня веде, дай питали девчиноньки, сколь дорожка веде. Нам з вами пашчасціла паслухаць сапраўды народны і сапраўды сямейны калектыў бойкаў. Матэрыял багаты, выбіраць ёсць з чаго. Зараз вяртаемся ў Мінск. Дорожка веде, да и на старые места, да и на те различеньки, где стояли войска. Я начинала с фольк-модерна непосредственно с народного вокала, обучалась ему достаточно долго и по сей день занимаюсь народным вокалом. Поэтому мне безумно интересно все, что происходит на этой передаче. Мне безумно приятно за то, что белорусский фольклор, белорусские песни живут, то, что они могут получить второе дыхание, новую жизнь. Итак, студийная работа закончена. Предлагаю вашему вниманию новую версию песни «Ой, лузе лоза», которую мы записали вместе с Ольгой Сатюк. Надеюсь, что вам понравится наш дуэт. На этом я с вами прощаюсь. До встречи. Под лозою вода, там девчина воду брала, чорнобрива молода. Девка воду бяры, хлопец коня вяде, дай питає у дівчиноньки, сколь дорожка вяде. Старые места, да и на тыя крынічанькі, где стояли войска. По дорожке хожу, жаром шину ломлю, про себе я моя мать и не жанаты.